Мілаваныя ў Хрысце Пану браты і сёстры, шаноўныя слухачы нядзельнай пропаведзі. Касцёл перажывае 9-ю звычайную нядзелю. Пасля пасхальнага перыяда мы ўваходзім у літургічны звычайны час. Святары у літургічным адзеянні зялёнага колеру. Вось як бы ўваходзім у свае будні, у свае працы і абавязкі. Але Слова Божае сёння нам прыпамінае і узгадвае, каб мы захоўвалі святы Божы дзень. І на гэтым хочам сканцэнтраваць нашу ўвагу на сённяшняй пропаведзі. У першым чытанні распачнём ад Старога Запавету. У кнігі Другазаконня мы пачулі словы «Так кажа Пан». Увага! «Так кажа Пан», не чалавек. Так сказаў Гасподзь. «Захоўвай дзень шабату, каб ён быў святым, як загадаў табе Пан Бог твой». Вось на гэты элемент святкавання Дня Святога, што з'яўляецца для нас якраз нядзеля, перадусім нядзеля, хачу звярнуць у першую чаргу ўвагу. Бо калі мы думаем пра святкаванне дня, то ведаем запаведь «Памятай дзень святы святкаваць». Ну і ў нас адразу ўціскаюцца думкі, што Гасподзь у гэты час нам дае час адпачынку, мы павінны там схадзіць в касцёл, памаліцца для сям'і, так касцёл навучае, такая традыцыя хрысціянская. Але каб дарасці духоўна дарасці да таго, аб чым кажа Езус сёння ў Евангеллі, бо ён называе сябе гаспадаром шабату. Что это означает? Что шаббат, день святый, это не просто сухое право, это не просто некий закон, дадзены нам Господом, а что гэты закон ёсць дадзены нам з канкрэтнай мэтаю, што ён дадзены нам кімсьці, гэта жывы закон. Это не просто сухая буква. І Езус кажа «Сын чалавечы, гаспадар шабату». І мы сёння ў Евангеліі пачулі, як Езус дазваляў рабіць сваім вучням тое, што згодна з законам шабату нельга было рабіць. Як это нібыта абсурд, не? З аднаго боку, нельга нечага рабіць, а Езус дазваляе вучням рабіць. І тлумачыць чаму? Бо ён ёсць гаспадар шабату. И что шаббат установленный для человека, а не человек для шаббату. Что это значит? Что закон Божий, это не просто, еще раз повторю, буква. Это дадено для добра, дадено для любови, из любови. Хоть некоторые законы есть, которые нас обмежовывают, але ў чым яны обмежовываюць? Чаго нам нельга рабіць? Граху. Нельга зла рабіць. Рабіць добро. Рабіць добро. Не забій, не крадзі, не чужалож. Гасподь нам забараняе. Гэта чаму? Таму што трэба вучыцца любіць. Як любім, то мы зла не робім. Але той, хто яшчэ не ўдасканаліўся ў любові, то яму трэба забараніць гэта рабіць. Таму існуе закон. І святы Павел кажа, закон ёсць, але Христос прыйшоў змяніць закон. У якім сэнсе? Езус кажа, я прыйшоў не адмяніць закон, але прыйшоў яго ўдасканаліць. Я ёсць закон. Калі Бог даваў Маісею законы, 10 запаведзяў Божых, законы былі дадзены Ізраілю як права выхаваўчае, такое педагагічнае права, профілактычнае. Каб навучыць іх канкрэтных рэчаў, што можна, чаго нельга. Езус прыходзіць і кажа, я ёсць закон, глядзіце на мяне. І дае нам новую запаведь. Любі Бога ўсім сэрцам, всей душою, всім сваім розумам, всей сваёй сутнасцю, а ближняга, як самога сябе. І калі любіш, як кажа святы Аўгустын, як любіш, то рабі ўсё, што хочаш. Бо як жывеш у сапраўднай Божай любові, ты закон не парушаеш. Ён табе не патрэбны проста.
Але вось эта запаведь святкавання Дня Святога, вяртаюся да яго. Для чаго нам дадзена? Каб мы духоўна дарасталі і пачулі вось гэты першы сказ. Дзень адпачынку, дзень шабату, святы дзень, святкуй, бо гэта дзень святы для Пана. Што значыць для Пана? Гасподь табе яго даў, цані гэты дзень. А калі Гасподь штосьці дае, то Ён дае толькі для добра. Бог цябе не абмяжоўвае, нечым там у клетку не садзіць. Ён вучыць цябе добраму. Бог нас вучыць добру, калі кажа святкуй дзень. І каб разумець гэты дзень і у першую чаргу, каб захоўваць запаведь святкавання Дня Святога, то трэба духоўна дарасці і думаць пра што ў першую чаргу. Чаму я павінен ісці ў касцёл? Чаму я павінен адпачываць? Таму што это дзень Пана. Пан даў мне для гэты дзень як святы дзень. Это дар Бога. Это не просто вымысел некі там такое абмежаванне. Я павінен дарастаць для таго, каб любіць эту запаведь, любіць гэты дзень, адкрываць яго сэнс святкавання, Божага святкавання. Я павінен адхіліцца ад усіх справаў зямных у меру сваіх людскіх магчымасцяў і зрабіць прыярытэт для сваей душы. Я і Пан у першую чаргу. Я і Гасподь. Бог кажа, адпачні, сынок, адпачні, дачушка. І сваё сэрца скірую ў валадарства Божае. Мы штодзённа павінны пра Господа памяць, але это асаблівы дзень. І для нас, хрысціян, ён асаблівы, мы ведаем чаму, таму што ў гэты дзень Христос воскрос. Мы павінны свае думкі, свае сэрцы, усю сваю сутнасць скіроўваць на Хрыста воскрослага. Мы жывём, браты і сёстры, з вами, хрысціяне, ў свецкім міры, ў свецкім свеце, дзе няма на глобальна ўзроўні дзяржаўным святаў хрысціянскіх, няма. Слава Богу, што ушаноўваюцца, напрыклад, Божае нараджэнне, там Пасха, да? Даецца адзін дзень каталікам пасвяткаваць вось гэтыя вялікія святы хрысціянства. Але цыкл усяго года, ён светскі. У нас ёсць свой календар хрысціянскі. Поэтому Бог дае нам, дзецям Божым, першы дзень тыдня, святая нядзеля, распачні ад праслаўлення Бога. Богу Божье, Цезару Цезарова. Отдай Господу належное. Падзякуй Яму, што ты жывеш. Падзякуй, што ты здаровы, што ты можаш працаваць. Падзякуй, што ты перажываеш то, што перажываеш. Што ты вогуле ёсць. Цани этот день, цани Бога ў сваім жыцці. Поэтому этот день святы. Наша увага павінна ў першую чаргу быць скіраваная на тое, што это не просто дзень адпачынку. Это дзень Господа. Я павінен пра яго думаць. Ну і касцёл нам дапамагае, канешне, у гэтым. Ён кажа ў нядзелі святы: удзельнічай у святой імшы. Удзельнічай у літургіі нябескай, у літургіі пасхальнай, удзельнічай. Карміся Божым словам, карміся Еўхарыстыяй, перажывай сустрэчу з Панам і разам з усім касцёлам. Яднайся ў Духу Святым. Вот, это сэнс, мы павінны духовна дарастаць. Мы не павінны да Божых наказаў падыходзіць так, як, знаете, к невольнікі. Святы Павел апостол кажа: ты невольнік, ты сын. Ты не невольник, ты сын. Абба, Ойче, Бог наш Отец. И поэтому мы заховываем заповеди не тому, что боимся пекла, а тому, что любим Бога. Бог дае мне этот день, я послухмяны Ему. И Христос, который является Господаром Шаббату, Он нам показал своим особистым прикладом послухмяность Отцу. И коли мы трываем у любови Божией, то закон для нас не становится тяжаром, а становится благословенством. Некоторые кажут: ойче, знаете, так тяжко ходить в костел будет, весь тыдзень працы. Так, это твоя ахвяра. Это твоя ахвяра.
Але ты на працу ходзіш з абавязку. Ты на працу ходзіш з абавязку, бо ты мусіш карміць сям'ю, ты мусіш працаваць, бо ты жывеш у грамадстве, да? І ты мусіш функцыянировать. А Бог хоча, каб ты хадзіў ад сэрца. Это таксама твоя ахвяра, але яна павінна быць ад сэрца. Шануй святы дзень. І таму Гасподзь кажа, не будзеш рабіць ніякай працы. Адпачывай. Адпачывай. Дай час для душы. Мы працуем ад панядзелку па суботу, некаторыя людзі працуюць. І працуюць, заўважце, не па 8 гадзін. У нас магазины часамі працуюць ад 7 до 22. Уявіце, сколько чалавек павінен адпрацаваць з 7 раніцы до 22 вечара. Это человек столько працуе у нас. Прабачце, это ненармальна. Працоўны чалавечы дзень, это, высілак павінен, не ведаю, там 8 гадзін, 9 гадзін. У нас людзі працуюць вельмі цяжка і шмат працуюць. Таму шануйце гэты Божы дзень, который Бог дае нам для таго, каб мы мелі час для душы, увага, і мелі час для бліжняга. Это твоя сям'я, это твои родныя блізкія. Это адзіны дзень у тыдні, калі ты можаш з дзеткамі пайсці пагуляць, калі можаш з жонкай пайсці нават у тое кафе пасядзець, да, гарбаты выпіць альбо кавы, ці ў рэстаран вечарам схадзіць, хоць раз у тыдзень, раз у месяц, можа, выбарыся. Да? Это Гасподь нам это дае, мы павінны это цаніць, а мы часамі даже нават гэтага не цэнім. Мы прывязваемся, заўважце, сёння раніцай казаў нам, мы прывязваемся да куча нейкіх мелкіх, дробных запретаў, там нейкіх правіл, якія мы самі сабе павыдумваем, рэшта слова забабонаў, якія мы скрупулёзна выконваем, таму што мы баімся. Да? Руку праз парог не падам, бо нельзя. Да, чорны кот дарогу перабег, не, буду 200 метраў абыходзіць. Да? Баіцца гэтых рэчаў, а закона Божага не захоўвае. Страх дзейнічае ў сэрцы чалавека па нейкіх дробных, ненармальных, прабачце, рэчах, которые нічога ввогуле супольнага не маюць з духоўнасцю тваім жыццём. Твоё жыццё чорна кота не залежыць, прабачце. І твоя зычлівасць з чалавекам, который падае руку праз парог, яна не залежыць ад этого. І то, што ты бярэш грошы, калі купляеш нешта, там, напрыклад, на рынку, ой, не давайте денег, положите здесь, вот, пожалуйста. Да, не надо. Боится брать гроши, нет? Это хвороба. Это хвороба, якая называется забабоннасць. Живем у страху, некие правила захоўваем, а закон Божий ігнаруем. А чаму? Нема любові. Той, хто не мае любові, жыве ў страху. Все просто. А Езус кажа, і сёння паказвае нам прыклад, да, што ён пан шабату. Калі трэба бы табе зрабіць добро, і ты парушыш нядзелю святую, напрыклад, не? То ты не маеш граху. Бо Бог бачыць, што твоя любоў да чалавека была большая, чым буква закона. Напрыклад, ты у нядзелю нічого не рабіў, а прыходзіць старая там бабушка, пенсіонерка, і кажа: «Сыночек, у меня тут несчастье здарылось, а что сталося? А не могу печку растопить, да, нешта комін там и там завалила, ці што нешта зрабіла, а зима на дворе, не? А ты кажешь: не, у меня бабушка шаббат. Не, бабушка, у меня шаббат. Костёл забараняе, Бог кажа: не працуй. Стань и поможи. И коли ты у недельку направишь комін бабушки, которая замерзла бы, коли ты печку не распалил бы, то слава Божия в твоем житті происходит. Езус кажа: у шаббат належыць рабіць добро ці зло? Душу ратаваць альбо загубіць? І далей у Евангелии там есть прыклад, калі Езус у шаббат аздараўляе хворага чалавека. Потому что, браты и сестры, коли мы живем у любови, мы не боимся закона. Мы свободные, мы не живем у законах, мы живем у свободе. Для нас один закон – любви. И под этот закон все остальные подпорядковываются. А коли любови не маем до Господа, то, конечно, для многих день недели, святкавання – это тяжар. Потому что ему треба встать, потому что ему треба высілак зрабіць. А ён же увесь тыдзень працаваў, так як бы все остальные хрысціяне не працавалі, допустим, да? Але ему такі высілак трэба, да? Цяжар для яго.
Тому що нема любові. Треба сказати щиро, нема любові до Бога. Нема любові до Господа. Ну, треба просто признатися, а не оправдуватися якими-то іншими оправданнями, то не маю часу, не маю гета, не маю сього. Ні, просто не маєш любві к Богу. Не маєш любві к Богу. Треба це покаятися і признати. Тому, Господь, дай нам Духа Твоего Святого. Дай нам Твоего Духа, как мы разумели, что Ты Господар Шаббату, и что Ты закон для нас, Ты закон, Господь. Ты закон, наиважнейший и самый головный. Аминь.